Добрый день. 80 гадоў таму былі расстраляныя больш за 100 прадстаўнікоў беларускай інтэлектуальнай эліты. Як змяніла краіну людзей чорная ноч? Што павінна адбыцца, каб трагедыя не паўтарылася? Пакаянне ці пакаранне? Чаму варта правесці ноч паэтаў у Курапатах? Пра ўсё гэта мы пагаворым у сённяшняй зоне свабоды з дырэктарам беларускай свабоды, даследчыкам гісторыі рэпрэсій Александром Лукашуком, пісьменнікам і гісторыкам Сергеем Абламейкам, на відэасувязі з Менску, стваральнік картатэкі Сталіна, пісьменнік Сергей Дубавец. У ноч з 29 на 30 кастрычніка ў 1937 годзе у сутарэннях Менскай унутранай турмы НКВД, так званай амерыканкі, былі расстраляныя 132 прадстаўнікі беларускай інтэлектуальнай эліты, выбітныя дзеячы культуры, мастацтва і навукі, грамадскія дзеячы тагачаснай БССР. Гэта быў пік сталінскіх рэпрэсій у Беларусі. Наш калега Алесь Пілецкі падсумаваў самае галоўнае, што трэба ведаць пра сталінскія рэпрэсіі ў Беларусі. Што трэба ведаць пра сталінскія рэпрэсіі ў Беларусі? Калі яны пачаліся і калі скончыліся, каго закранулі, чаму дагэтуль не ўсе ахвяры рэпрэсій рэабілітаваныя? Гісторыкі лічаць, што ў Беларусі рэпрэсіі пачаліся з прыходам да ўлады бальшавікоў у 1917 годзе, а скончыліся, калі памёр Сталін у 1953. Пік рэпрэсій прыпаў на 37-38 гады. Колькі беларусаў былі рэпрэсаваныя? Гэтага дакладна не можа сказаць ніхто. Даследчыкі мяркуюць, што пад рэпрэсіі трапілі як мінімум 600 000 чалавек, але паводле іншых ацэнак гэтая лічба дасягае 1 400 000. Большасць рэпрэсаваных былі асуджаныя пазасудовымі органамі. Інфармацыя пра іхныя справы знаходзіцца ў закрытым для наведвання архівах КДБ і ФСБ. Амаль 70% рэпрэсаваных жыхароў Беларусі былі сялянамі, 90% беспартыйныя. Паводле статыстыкі пад рэпрэсіі падпадалі пераважна мужчыны ва ўзросце ад 18 до 50 гадоў. Такіх было 90%. Моцны удар прыпаў на прадстаўнікоў інтэлігенцыі. Толькі ў адну ноч з 29 на 30 кастрычніка 1937 году у сутарэннях турмы НКВД ў Менску было расстраляна больш за 100 чалавек, 22 з якіх былі пісьменнікі. За амаль 600 літаратараў, якія друкаваліся ў беларускіх газетах і часопісах міжваеннага часу, рэпрэсавалі каля 450 чалавек. Гэта прыкладна 80% ад агульнай колькасці. Справы супраць прадстаўнікоў беларускай інтэлігенцыі часта аб'ядноўвалі. На пачатку 30-х гадоў розгалас меў працэс так званага Саюза вызвалення Беларусі. У ім асудзілі 86 чалавек. Тое, што справа СВБ была сфабрыкаваная, у КДБ БССР прызналі толькі ў чэрвені 1988 году. Апроч пісьменнікаў і паэтаў, ахвярамі палітычных рэпрэсій часта станавіліся медыкі, што прывяло да сапраўднага заняпаду сістэмы медыцынскага абслугоўвання ў краіне. Ахвярамі рэпрэсій у савецкай Беларусі таксама былі гісторык, першы прэзідэнт Беларускай акадэміі навук Усевалад Ігнатоўскі, паэт і пісьменнік Цішка Гартны, адзін з заснавальнікаў БССР Александр Чарвякоў, паэт Міхай Шчарот, лінгвіст, акадэмік, палітык Браніслаў Тарашкевіч, гісторык і палітык Вацлаў Ластоўскі, каталіцкі святар Адам Станкевіч. А што з рэабілітацыяй? Апраўданнем незаконна асуджаных амаль адразу пасля смерці Сталіна заняўся Вярхоўны суд БССР. У незалежнай Беларусі гэтым працягвае займацца Вярхоўны суд Рэспублікі Беларусь. Афіцыйна рэабілітавана каля 200 000 чалавек. І маё першае пытанне Сергею Дубаўцу. У картатэцы Сталіна, унікальным жалобным архіве, які вы ўклалі больш за 60 000 біяграмаў рэпрэсаваных жыхароў Беларусі. Напэўна, няма сям'і ў Беларусі, якую у рознай ступені не закранулі сталінскія рэпрэсіі. Сергей, як вы мяркуеце, што больш важна для асэнсавання гэтай трагедыі? Пакаяння ці пакарання? Я мяркую, што самае важнае, гэта каб гэтая трагедыя была ў падручніках, у абавязковых праграмах вывучэння. Тады і стане зразумела, што з гэтым усім рабіць, ну, як бы грамадства вырашыць. Але мы ведаем, што сёння такіх шансаў на гэта няма, і бо сённяшняя ўлада лічыць сябе пераемніцай той улады, якая расстрэльвала, і спадзявацца на нейкія перамены. Гэта вельмі добра, што існуе грамадская актыўнасць вакол гэтай тэмы. Вот зараз шмат мерапрыемстваў, і ноч паэтаў, і
нерасстраляная паэзія і гэтак далей. Все, пра што піша сайт «Свабоды». Але гэта ўсё адно закранае толькі вузкае кола грамадства і як бы нават замкнёнае кола. І вельмі шырока гэта не распаўсюджваецца. Сергей, а дарэчы, вот як даведаліся, што менавіта ў гэтую адную ноч было расстраляна столькі чалавек? Як увогуле гэты тэрмін «чорная ноч» узнік? Я ведаю, што вы ў пэўнай ступені маеце дачыненне да таго, каб гэтая праўда стала больш шырока вядома. Гэта было ў часы майстроўні першага нефармальнага беларускага аб'яднання моладзі на пачатку 1980-х гадоў. Мы тады пра ўсё даведваліся, шукалі інфармацыю пра Беларусь, закрытую інфармацыю, невядомую, забытую інфармацыю. І мы бралі проста даведнік тагачасны, пісьменнікі савецкай Беларусі, і супастаўлялі даты смерці. І так і выйшлі на чаму гэта 29 кастрычніка 37 года памерлі больш за 20 пісьменнікаў, літаратараў. У маладым узросце прычым. І все стало зразумела. Мы ўжо ведалі, што ішлі расстрэлы ў сталінскія часы. Але нас это вельмі моцна тады ўразіла. І ўжо гэтая дата пачала неяк круціцца, асэнсоўвацца далей. І пасля майстроўні была Талака, было аб'яднанне маладых літаратараў тутэйшыя, якія, як вы ведаеце, ініцыявалі першую акцыю, першы паход на дзяды ў Курапаты. Ну, дарэчы, у Курапатах я сама непасрэдна не адзін год была сведкай, як зачытваліся імёны расстраляных у гэты дзень, 29-30 числа, і цяпер яны будуць зачытаныя у вельмі унікальнай жалобнай імпрэзе. Александр, на пачатку 90-х вы былі ў камісіі Верховнага Савету па правах ахвяраў палітычных рэпрэсій. Вы працавалі ў архівах КДБ тады, і вы даследавалі канкрэтныя лёсы і ахвяраў, і катаў. Вы надрукавалі шмат і кніг, і публікацый на гэтую тэму. Не толькі пра ахвяраў і катаў. Вот раздзел вашай кнігі, якая тут ляжыць за кіпучай чэкісцкай работай, там адзін з раздзелаў пра тое, як палілі кнігі. Як змянілі Беларусь тыя расстрэлы? Як нас всіх вось цяперашніх змяніла тая чорная ноч 37-го году? Ось, ведаеце, якраз Сергей Дубавец был редактором этой книги. Она вышла ровно 20 годов назад, в 97-м году. Не раз мы уже про это все говорили. Сапраўды, за несколько месяцев вот за этой ночи расстрельной вышел загад Голоулита. Он назывался «Загад-33» в выдании БССР. Там принятую литературу прописывался просто всюду, где знойдешь, спаливать. Там было больше за 420 позиций, але больше за 50 супраць ставил только прозвище, и написано «все книги». Это значит, все книги этого автора, любые. Где они находятся, их треба было конфисковать и спалить. Вот, ведаете что? Это документ. И сегодня в этой передаче я вас попрошу у глядачов хвилину терпения. Просто послухайте. Аляхнович Францишек. Усе книги. Я просто буду выбирать те, все книги. Барановых Симон, Багун Михась, Богданович Адам, Бабарека, Балицкий. Усе книги. Волк Ливанович, Вольный, Волобрынский. Усе книги. Горецкий, Гарун. Усе книги. Глыбоцкий Тодор. Усе книги. Донор Запольский, Дубовка, Дзяржинский, Друшчыц, Даўгяла, Дорожный, Дудар, Дяков. Усе книги. Знайомы, Звонок, Зарецкий. Усе книги. Коваль Василь, Куницкий, Кляшторный Тодор. Усе книги. Лёсик, Луцкевич, Ластовский, Лиходеевский. Усе книги. Мараков, Микулич. Усе книги. Некрашевич. Усе книги. Пивоваров, Пушча, Прищепов, Печета. Усе книги. Ракита. Усе книги. Смольч, Сташевский, Скрыган. Усе книги. Таубин. Усе книги. Хадыка. Усе книги. Цвікевич. Усе книги. Чарот. Усе книги. Ось велізарная колькасць просто творчасці, боскага дара, які атрымаў чалавек на сваёй мове, на сваёй зямлі,
Аказалася, што вот это скарб неверагодны, ён знік. Ну вот я кажу зараз пра людзей, якія знішчаны. Гэтыя імёны, яны таксама імёны сённяшняй ночы 29-го. Як кажа Сергей Дубавец, мае быць і вот гэта інфармацыя. Але яшчэ адзін просто прачытаю вам яшчэ 10, да, паслухайце, таму што сёння такі дзень, такая ноч. Што яшчэ трэба было знішчаць? Беларуская навуковая тэрміналогія, слоўнік сельскагаспадарчай тэрміналогіі. Беларуская навуковая тэрміналогія, слоўнік хімічнай тэрміналогіі, слоўнік тэрміналогія грамадазнаўства, слоўнік матэматычнай тэрміналогіі, слоўнік граматычна-лінгвістычнай тэрміналогіі, слоўнік бухгалтарскай тэрміналогіі, практыка і тэорыя літаратурнага мастацтва, геаграфічныя і касмаграфічныя тэрміны і назвы нябесных цел, геалогія, мінералогія, крышталаграфія — это все беларуская навуковая тэрміналогія, батаніка агульная спецыяльная, тэрміналогія логікі і псіхалогіі. Разумееце, апроч сяго яшчэ знішчаліся вельмі дакладна словы, мова, цэлыя накірункі развіцця магчымай нацыянальнай, беларускай, дакладнай і гуманітарнай адукацыі. Ну і, напэўна, ёсць сувязь. Вот тое, што адбывалася з тым, што ў цяперашняй Беларусі памяць ахвяраў палітычных рэпрэсій не ўшанаваная належным чынам на дзяржаўным узроўні. У Беларусі рэпрэсавана ад 600 000 да 1,5 мільёна чалавек. Дня памяці ахвяраў камуністычных рэпрэсіяў няма. Афіцыйнага музею памяці ахвяраў сталінскіх рэпрэсіяў няма. У Літве рэпрэсаваныя 350 000. 14 чэрвеня там адзначаецца дзень жалобы і надзеі. Музей ахвяраў генацыду ў Вільні адзіны на постсавецкай прасторы музей, які месціцца ў былым будынку КДБ. Створаны Сталін Ворлд альбо Ленінленд, парк скульптураў савецкага перыяду каля друскенікаў. У Латвіі рэпрэсаваныя больш за 57 000. 25 сакавіка дзень памяці ахвяраў камуністычнага генацыду. Створаны музей акупацыі Латвіі. У Эстоніі рэпрэсаваныя каля 38 000. 14 чэрвеня дзень памяці ахвяраў камуністычнага тэрору і масавай дэпартацыі. Створаны музей акупацыяў. Ва ўкраіне рэпрэсавана амаль 1,5 мільёна. 3-я нядзеля траўня – дзень памяці ахвяраў палітычных рэпрэсіяў. Украінскія курапаты – быкоўня. У Расіі 30 кастрычніка – дзень памяці ахвяраў палітычных рэпрэсіяў. Тут 714 помнікаў ахвярам сталінскіх рэпрэсіяў. З Малдовы дэпартавана больш за 57 000. 13 чэрвеня – дзень памяці ахвяраў. Пастаўлены помнік, створаны цэнтр па вывучэнні таталітарызму. У Арменіі рэпрэсаваныя 42 000. 14 чэрвеня – дзень абароны правоў бязвінна асуджаных. У Казахстане 31 траўня – дзень памяці ахвяраў. Рэпрэсаваныя 118 000 казахаў. У былым будынку ўпраўлення лагераў Карлагу музей. Ва Узбекістане 31 жніўня – дзень памяці ахвяраў. Створаны мемарыяльны комплекс памяці ахвяраў савецкага таталітарнага рэжыму. 8 лістапада у Кыргызстане дзень памяці ахвяраў. Тут было рэпрэсавана некалькі дзесяткаў тысячаў чалавек. У Грузіі 25 лютага дзень савецкай акупацыі і дзень памяці ахвяраў таталітарных рэжымаў. 23 жніўня дзень памяці ахвяраў сталінізму і нацызму. У Азербайджане рэпрэсаваныя больш за 100 000. У Таджикістане каля 25 000. У Туркменістане больш як 13 000. Дня памяці ахвяраў палітычных рэпрэсіяў у гэтых краінах няма. Сергей, вось зараз мы гаварылі пра тыя велізарныя страты, якая панесла Беларусь не толькі ў 1937 годзе, но і вось у гэтыя дні адбываецца шэраг жалобных мерапрыемстваў. Гэта сустрэчы з людзьмі, якія народжаны ў гулагу, гэта песні расстраляных паэтаў, гэта ноч паэтаў, якая пройдзе ў курапатах, гэта ланцуг ля КДБ, гэта вось проста людзі чытаюць імёны расстраляных. Скажыце, калі ласка, вось тое, што перарвалася, тая інтэлектуальная, тая культурная традыцыя, якая вот так трагічна перарвалася, ці ёсць шансы яе аднавіць цяпер, ці ёсць шансы аднавіць все тое, што мы страцілі ў тыя гады? Конечно, шанс ёсць. Што для гэтага трэба зрабіць? Найперш, я думаю, Ганна, гэта
асэнсаваць сапраўдны маштаб нашых стратаў. Это трэба для катарсіса, для ачышчэння асабліва тых галоваў, у якіх яшчэ сядзіць савецкая камуністычная прапаганда. У нас у Беларусі такога нямала, і ў тым ліку ва ўладзе нашай. Вы слушна раней казалі, што не толькі 37-м годам абмяжоўваецца ўся гэтая трагедыя. Сапраўды, з моманту аб'яўлення чырвонага тэрора у верасні 1918 года рэпрэсіі па сутнасці ў Беларусі ніколі не спыняліся. Хто сёння ведае пра знішчэнне партыі беларускіх эсэраў рэпрэсіі ў 22-23 годах, калі 850 чалавек было арыштавана і выслана, у тым ліку 20 прафесароў. Хто ведае пра 500 сялянскіх паўстанняў за зямлю, якія адбыліся да 25 года і былі жорстка падаўленыя. Вось. Ну, я ўжо не кажу пра высылку і арышты і высылку ў 30-м годзе 106 найвыдатнейшых прадстаўнікоў беларускай навукі і культуры. Што трэба зрабіць? Конечно, тое, што можна зрабіць, это стварыць умовы для нараджэння новых талентаў. Вядома, эмоцыі, веды, рэфлексію, таленты страчаныя не вернеш, але можна стварыць умовы для іх нараджэння. Бяда ў тым, што гэтага не зробіш без садзеяння і спрыяння дзяржавы. Бо ва ўсім свеце нацыянальныя культуры так ці іначай развіваюцца пры падтрымцы дзяржавы. А ў нас дзяржава яшчэ і знішчае гэтую культуру. Закрываюцца часопісы, газеты, выдавецтвы, ліквідаваныя многія акадэмічныя інстытуты. Так што трэба старацца змяніць сітуацыю і стварыць умовы, калі і дзяржава будзе ангажавацца ў гэтую справу. А мы ўсе, хто ўжо робіць нешта ў беларускай культуры, павінны разумець і рабіць максімальна намаганняў, бо гэта наша адказнасць перад нябёсамі і перад народам сваім. Ну і вось і цыкл свабоды, расстраляныя літаратары, якія вось гэты апошні месяц мы друкуем, вельмі падрабязныя гісторыі людзей, які былі забітыя, іх унёсак у беларускую культуру. Дарэчы, не так давно першы кіраўнік незалежнай Беларусі Станіслав Шушкевіч расказваў, што калі адкрывае сайт свабоды, першае, што ён чытае, якраз вось пра расстраляных літаратараў. Тыя шматлікія імпрэзы, якія ў гэтыя дні адбываюцца, гэта проста унікальная ініцыятыва беларускага грамадства, але не ўлады. Ну, прытым я мушу адзначыць, што вось у Курапатах недавно прайшоў суботнік, які праводзіла БРСМ, што збіраліся грошы на помнік у Курапатах. Але все гэта я б так назвала, што вынік ініцыятывы Павла Якубовіча, галоўнага рэдактара газеты «Савецкая Беларусь», якому гэтая тэма баліць, якому Курапаты баляць. Але належнага, вось, дзяржаўнага ўшанавання все ж не адбылося, хаця размовы пра гэта ідуць, і, напэўна, нейкія крокі робяцца дзеля гэтага. Якую ролю, які ўдзел дзяржавы вы бачыце ў гэтым? Ну, вот, што гэта, напрыклад, архівы КДБ, каб былі раскрытыя, ці вот, каб Лукашенко прыйшоў, Курапаты, належнае ўшанаванне, якую ролю, які ўдзел? Мы все-таки живем сёння. І вот у сённяшняга дня заўсёды ёсць две задачи: клапаціцца пра мінулае і клапаціцца пра будучыню. Пра мінулае — это мемарыялізацыя Курапатаў і падобных месцаў па ўсёй краіне, і это дэкамунізацыя ўсёй краіны. Это плошчы, назвы гарадоў, помнікі, это вар'яцкія. Два працэсы, якія могуць адбывацца і павінны адбывацца сёння, і, конечно, без дзяржавы іх не зробіш. Это пытанне ўлады. Але, в прынцыпе, што рабіць, даволі ясна. Во многіх краінах это зрабілі. Это называецца стварэнне інстытута нацыянальнай памяці. Там павінны быць умовы для працы даследчыкаў. Там усе архівы, звязаныя з дзеянню злачыннай савецкай улады, павінны быць даступныя, адкрыты ў інтэрнэце. Павінна быць праграма публікацый, стварэння навуковых працаў, як студэнтамі, так і да ўзроўня дактароў навук, да акадэмікаў. Ясна, што стварэнне публікацый, падручнікаў, кніг, тэлеперадачаў. Павінна адбыцца яшчэ адна рэч. У Беларусі павінна ўзнікнуць традыцыя. Кожны беларускае дзіця, кожны школьнік, хоць раз у жыцці, павінен адведаць Курапаты. Вось праграма «Мінімум», якая паклапоціцца пра праграму «Максімум». Сергей Дубавец, Курапаты — такое містычнае месца. Я там была, не ведаю колькі разоў, можа, з 5000 разоў. І памятаю, сустракала вельмі часта старых жанчын, якія прыходзілі стомленыя, расстроеныя ў Курапаты. Яны мне казалі, што вось прыйшла, так было дрэнна, пабыла тут і стала лягчэй. Вот масавыя магілы, месца расстрэлаў стала
лягчэй. Як вось такое можа быць? Вот, ну, гэтае месца, дзе заўсёды нейкія такія рытуальныя, сімвалічныя акцыі адбываліся і адбываюцца. 16 гадоў таму, 8 месяцаў маладыя людзі жылі ў Курапатах, баранілі гэтае месца, каб не пашыралася кальцавая дарога на Курапаты. Вот адчайная абарона Курапатаў была сёлета. Цяпер прыйдуць маладыя людзі ўначы, у холад, снег выпаў у Менску сёння, і буду цэлую ноч, калі цемра, калі толькі зніжкі, чытаць вершы. Вот як вы бачыце, у чым містыка Курапатаў? І ці на ўсіх яна уздзейнічае, гэтая містыка? Я думаю, что, в принципе, повинно уздзейнічаць. Что такое вот містычнае ўздзеянне? Это калі нешта неабдымнае не змяшчаецца ў нечым малым, як Бог у царкве. Так, Курапаты – это величезная пакута, яна не змяшчаецца ў гэтым ляску. І тут і ўзнікае вось гэта то, што гэта невыноснасць у чалавеку, невыносная лёгкасць быцця, як той казаў. Вось. Але як да гэтага ставіцца і як гэтую містыку захоўваць, я, ведаеце, калісьці напісаў такое эсэ, дзе даследаваў скразны матыў творчасці Янкі Купалы. І вось гэты скразны вобраз – это курган. Дзесяткі вершаў і паэм прысвечаны тэме кургана, то бок магілы. І ёсць паэма «Сон на кургане», дзе герой засынае на магіле фактычна. І вот ён у сне бачыць все, што адбываецца ў гэтай магіле. А там што? Там князі, там старажытныя рытуалы, там скарбы заклятыя і незаклятыя, там все на свеце, у тым ліку і вось гэтыя знішчаныя паэты. Там кнігі, пра якія казаў Александр Лукашук. Мы все спім на кургане, і адтуль ідзе вось гэтая праўдзівая беларушчына, якая была пад корань вынішчана ў сталінскія часы. Я думаю, у гэтым ёсць містычнасць. Ну і звычайная чалавечая, ты ідзеш каля месца неверагоднай трагедыі, а вакол цябе прыгажэнны беларускі лес. І вот на гэтым кантрасце ўзнікае святло і в душы чалавека. І ён разумее, як можа быць страшна і як здорава, што вот зараз не так страшна. Ну, давайте працягнем гэтую тэму вельмі важную. Сергей, у вашай кнізе «Дом літаратара» першае апавяданне, у якім малады літаратар, сучасны літаратар прыходзіць уначы на могілкі, але на могілкі, дзе пахаваныя нерастраляныя людзі, якія вось, ну, у сваім ложку скончылі жыццё, і ўначы такая фантастычная сітуацыя, ён размаўляе з класікамі беларускай літаратуры на такі, магчыма, пабытовыя тэмы. А уявіце, калі б, напрыклад, вось такая размова магла адбыцца ў Курапатах, у цемры ўначы з закатаванымі пісьменнікамі. Што б яны сказалі нават тым, хто прыйдзе ў Курапаты на ноч паэтаў? А што б яны сказалі, як бы паглядзелі на тую Беларусь, пра якую яны марылі? Я думаю, забітыя ў 37-м годзе з 29 на 30 пісьменнікі былі б моцна здзіўленыя, калі б убачылі сённяшнюю Беларусь. Яна сапраўды вельмі моцна змянілася. Няма габрэйскага насельніцтва практычна, няма габрэйскай мовы, габрэйскага мастацтва, тэатра і літаратуры, няма польскага аўтаномнага раёну, всюду пануе расейская мова і разам з тым незалежная дзяржава. І нібыта ўжо і не камуністычная, і не савецкая. А сказалі б, я думаю, яны дзве рэчы. Это вельмі проста. Все тыя, хто быў забіты, верылі ў камуністычную ідэю і сталі яе ахвярамі. Я думаю, яны б маглі сказаць нашчадкам: не верце ў камуністычную аблуду. За прыгожымі словамі пра ўсеагульную роўнасць і дыктатуру пралетарыята хаваецца гвалт, парушэнне ўсіх чалавечых і нацыянальных правоў, рэпрэсіі і смерць і заняпад. А другое, я думаю, яны б маглі паўтарыць формулу Кастуся Каліноўскага, які некалі сказаў, што «бо я табе
спадчыбеніцы, кажу народзе, што тады толькі зажывеш шчасліва, што калі над табою маскаля ўжо не будзе. Тады цэнтрам камуністычнай ідэі была Масква, і загады пра рэпрэсіі сыходзілі з Масквы. Насаджалася паўсюдна менавіта расейская мова, а знішчалася беларуская, габрэйская і польская. Так я думаю, яны маглі б сказаць нашчадкам: не верце Маскве, асцерагайцеся яе, моцна з ёй не пікіруйце, але жывіце сваім розумам. Усё гэтыя дні будуць не адзін раз гучаць імёны расстраляных у тую чорную ноч 37-го году. Адзін з іх – пісьменнік Міхась Зарэцкі. Ягоныя нашчадкі маюць дом побач з Курапатамі. И на этом столе дед писал свои произведения. Это мама мне что рассказала. Кому-то еще есть. Мой дед белорусский письменник. Первый белорусский прозаик. Белорусский письменник, белорусский письменник. Вот за это и потерпел. Все штыры, они все уже тут в Куропатах лежат. Мне сказали, деда расстреливали 10 человек. Их расстреляли. Ну, говорят, и сотнями привозили, расстреливали. Но никто не видит, никто не знает. И маме 7 лет не было. Она потеряла отца. Она все время говорила, я даже запах его помню до сегодняшнего дня. А когда его расстреляли, она тоже не знала. Уже гораздо позже все это уже всплыло. Так никто ничего не знает, и все. Забрали человека, забрали и все. Что она была дочь врага народа, боялась и рот где-то открыть. У меня батька сын полковника. И женится на дочке врага народа. Это у моих родителей золотая свадьба. Я вам могу одно сказать. Он только сказал: Манечка, не волнуйся, тебе ничего не будет. Я все взял на себя. Они не любили в этом говорить. Слишком тяжелые воспоминания были у них, поэтому не хотели. Я вам сказал, что кто уже это раз прошел, все эти лагеря и все это, люди боятся до самой смерти. Не дай бог, что-то может еще это вернуться или что-то подобное быть. Поэтому все, запретная тема и все. То, что у отца было уже в крови, это, наверное, не любовь к советской власти. Как он говорит, у него было 2 самых больших радости в жизни. Это первая радость, когда закончилась война, а вторая, когда Сталин умер. Александр, ось гэтай увесну, гэтай вясной у сакавіку, у Курапатах, калі паўстаў лагер абароны Курапатаў, чарговы, фактычна штодня у гэтым лагеры глядзелі ваш фільм «Дарога на Курапаты». Вы былі аўтарам сцэнару гэтага фільму. Гэты фільм атрымаў дзяржаўную прэмію Беларусі тады. Але ў Курапатах не толькі глядзелі кіно, там чыталі, там спявалі і там будуць чытаць вершы. Давайте мы паспрабуем таксама далучыцца да гэтай акцыі. І таксама сёння кожны з нас у эфіры «Зоны свабоды» прачытае верш закатаванага паэта. Александр Лукашук, калі ласка. Вы згадалі фільм «Дарога на Курапаты» рэжысёра Михайла Ждановскага. Мой паэт сёння Александр Дэлідовіч, хлопец з Гомельшчыны, таксама актор, літаратурны крытык, празаік, перакладчык з рускай, нямецкай, французскай. Александр Дэлідовіч больш вядомы як Алесь Дудар, ну і таксама Тодар Глыбоцкі вось у гэтым спісе знішчаных кніг. Ён двойчы яго імя сустракаецца, як Глыбоцкі, як Дудар. Ну а в 37-м годзе ва ўзросце 33 гадоў ён уже быў афіцыйна пазначаны як шпіён, тэрарыст, нацыянал-фашыст. Алесь Дудар. Цыліну алавяных хмар скрозь прарэзалі сінія жылкі. Можа, думак смутных няма, можа, гэта толькі туман над нявыпраўленай памылкай.
Хай мжаць срабрыстыя кроплі, ты бяздоння хмар не кляні, загудзяць па блакітных тропах, зазвіняць сталёвыя крокі, праскачу я на белым кані. Міхась Чарот. Гэта паэт, які стараўся верыць у камунізм, які лічыў, што вся старая Беларусь, сярэднявечная Беларусь, все это павінна сысці ў нябыт і прыходзіць новая эра, у якой ён бачыў Беларусь лапцюжную. Ён пісаў 19-й песней прарочу Беларусі лапцюжнай славу, Беларусь болей слухаць не хоча, пра Рагнеду і Ізяслава. Тым не менш, гэта яго не ўратавала. І сёння мы чытаем ягоныя вершы. Міхась Чарот, бунтар. Я шумлівы чарот, я мяцежны бунтар. Я балота буджу гучным шумам. У вадзе я жыву і абмыт дажджом хмар, але змоўкнуць не дам сваім струнам. Уздыму дух людзей, пабуджу іх ад сну, славу, будучнасць я ім прарочу. Я мяцежны бунтар, клічу жыцця вясну, клічу к працы свабоднай і творчай. Чаму ж вы, песняры, што будзілі людзей, чуць не хочаце песні Чарота? Нашы песні наш кліч, бо адных мы грудзей. Край адзін наш, то наша балота. Я выбрал Валерия Маракова. Это один из моих любимых поэтов и, на мою думку, один из наибольш таленавітых молодых поэтов 30-х годов. И он загинул у 28 годов, а верш гэты написал у 1927 годзе, калі ему было 18 годов. Верш называется «Полюбіў я асенняе ранне». У ім няўзброеным вокам і вухам чуецца трагічнае прадбачанне і прадчуванне. І ён і загінуў асеннім раннем, відаць, на досвідку 30-го кастрычніка 1937 году. Полюбіў я асенняе ранне і красу зарунелых далін, мо за тым, што ў срэбраным тумане апавіты жальбою палі. Полюбіў я асенняе ранне. У гэтым ранні халодным і сінім многа шчырасці і многа крыві. Чуеш, там, за шырокай далінай, нехта кажа: «Валеры, жыві!» У гэтым ранні халодным і сінім. І я таксама хацела бы сёння прачытаць верш Тодара Кляшторнага. Я сябрую з ягонай дачкой Майяй Кляшторнай, я з ёй гутарыла напярэдадні. Па стану здароўя яна не зможа прыехаць у Курапаты 30-го кастрычніка, 80 гадоў, як ён быў забіты. Але мы з ёй не адзін раз стаялі ў тым месцы, дзе Майя Тодоравна паставіла крыж па свайму бацьку. Гэта крыху ніжэй за Курапацкую Галгофу. Тодар Кляшторны плачуць асеннія клёны. Плачуць асеннія клёны, месяц лісты палічыў. Нехта знайшоў мільёны, нехта душу загубіў. Нам вось нічога не трэба, наша пры нас заўсягды. Дальш ад цнатлівага неба, дальш ад смяртэльнай бяды. Сядь, дарагая Галіна, годзе, аб чым сумаваць. Шчасця заўсёды хвіліна, шчасця не можна губляць. Верш 1927 году. Уважаныя гледачы, мы сёння пераважна гаварылі толькі пра адзін дзень і адну ноч камуністычнага тэрору ў Беларусі. Былі іншыя дні і іншыя ночы. І шмат каму яшчэ не рэжа вуха фраза «не ўсё толькі дрэннае было звязанае з саветамі, з камунізмам, з нашай гісторыяй». Гісторыя, у якой ёсць хоць адна такая ноч, заўсёды будзе гісторыяй цемры. Такі кантэкст тых падзеяў, пра якія мы сёння з Ганнай Соусь, Сергеем Абламейкам і Сергеем Дубаўцом думалі, спрачаліся, шукалі адказы разам.